Вянскевич Давид, вучень 4 Б класі середньої школи номер 16 города Ліда. Артур Вольський. Білорусь моя родина. Яка пригожа назва у нашій країні – Білорусь. А яще ми зовем її Радіма, а яще Батьківщина. Радіма, бо тут ми народилися, бо вона нам саме родне з усіх країн на цілому світі. Батьківщина, бо вона досталася нам від батьків наших, а їм від їхніх батьків, наших дідів. А далей от прадедов, от прапрадедов. И так, аж до самых далеких продков. Над широкими полями, над вековечными пущами, над зелеными лугами, над блакитными стужками рек и отшелок, над люстрами неизвлеченных озер лунають у высоком небе белокрылые бузлы. Тому поэт назвал Украину нашу землею под белыми крылами. А колькі багацця схавана ў зямлі гэтай, калійныя солі, якімі узбагачаць глебу, каб яна не бяднела і давала добрыя ўраджаі. Іх здабываюць беларускія шахцёры пад Салігорскам, нафтавікі з падземных глыбіняў пампуюць нафту на Гомельшчыне. Неўзабаве пачнуцца распрацоўкі радовішча каменнага вугалю. Вучоныя героі кажуць, што ёсць у недрах Беларусі і золата, і нават алмазы. Трэба толькі як след пашукаць. Жыта ў полі, яблыкі ў садах, свойская жывёла на падворках, звяры ў лясах, рыба ў водах. Да хіба пералічыш усё, але самы вялікі скарб Беларусі – гэта людзі, беларусы. Побач з беларусамі жывуць у нашых гарадах і вёсках палякі, літоўцы, рускія, яўрэі, татары, выхадцы з іншых краін. Усе разам мы складаем беларускі народ. Усе мы грамадзяне незалежнай Рэспублікі Беларусь. Так завецца наша дзяржава. Усе мы павінны памнажаць свае працы, яе багацці, бараніць ад нягод і напасці, як баранілі яе нашы